Со старажытных часоў на шчытах ваяроў сталі з'яўляцца малюнкі. Яны распавядалі пра род і славу ўладальніка шчыта. У сярэднявечнай Еўропе рыцарскія знакі адрознення сталі называцца гербамі. З 13-го стагоддзя па так званому магдэбургскаму праву гербамі сталі карыстацца гарады, якія атрымоўвалі права на самакіраванне. У 7-м стагоддзі жыў багаты герцаг Губерт, які вёў разгульны лад жыцця. Але больш за ўсё Губерта захапляла паляванне. Аднойчы з ім здарылася гісторыя, якая ў корані перамяніла яго жыццё. Залаты крыж на галаве аленя Губерт палічыў божым знакам. Ён раздаў сваё багацце бедным, а сам стаў святаром, а пазней быў нават залічаны да ліку святых. Жыхары Гродна шанавалі аленя залатым крыжом як сімвал духоўнага перараджэння. Менавіта таму ў сярэдзіне 16-го стагоддзя ён стаў афіцыйным гарадскім гербам. З даўніх часоў беларускія гарады і мястэчкі атрымалі свае геральдычныя эмблемы – гербы. Мяркуецца, што назва «герб» азначае слова «спадчына». І хоць выгляд гарадскіх гербаў часта мянялі гістарычныя падзеі, іх сучаснае аблічча – гэта частка нашай супольнай даўніны, нашай гісторыі.